Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе? Хутка стане вядома. Знаёмімся. Меня зовут Евген. Наша команда тутэйшая з сярэдняй школы номер 57 города Гомеля. Справа ад мяне Дмітрый, далей Назар, далей Дар'я і Андрэй. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску еда, па-беларуску літары дзеляцца на зычныя і колькі складоў у слове глушэц? У якім горадзе Беларусі была самая старажытная бібліятэка? Які персанаж беларускай міфалогіі выступаў увасабленнем холада і мароза? Назовите месяц завяршэння Вялікай айчыннай вайны. Трыпутнік – гэта чалавек ці расліна? Сапраўднае прозвішча Янкі Маўра – Фёдараў, а імя? Як называецца будынак са сцэнай і залай, дзе адбываецца спектакль? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Ці ёсць кветкі лёну на гербе нашай краіны? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Назар. Я набрал найбольшую колькость баллов. Я выбираю категорию «Мова» и буду гулять першим. Меня зовут Дмитрий. Я набрал другую колькость баллов. Выбираю категорию «Культура» и гуляю други. Меня зовут Андрей. Мне засталась категория «История». Гуляю третьим. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Назар, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды, даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Назар, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Добрый день, Алена. Скажите, калі ласка, якім чынам вы, вучань 11 класа, трапілі ў каманду выкладчыкаў на тэлевіктарыну? Гэта была цікавая гісторыя. Я сядзеў на матэматыкі, і ка мне падходзіць Дмітрий Ігорович. Ён гаворыць: «Назар, вось там будзе гульня, не хочаш з намі?» Я, конечно же, я сразу согласіўся, таму што гэта цікава. Мне самому было цікава узнаць свае веды. Цудоўна, няхай у жыцці ўсё атрымліваецца. Шчаслівай дарогі жыццёвай. Ну, а зараз непасрэдна табе я пажадаю перамогі, як і кожнаму гульцу, хто прыйдзе сюды пасля цябе. Дякую. Назар,
Першае пытанне па мове. Увага! Звяртай увагу на свой планшет, пытанне будзе з'яўляцца. Які з прапанаваных варыянтаў напісання арфаграфічна правільны? Радые-вузел, радыё-вузел ці радыя-вузел? Мне кажется, что вариант В будет самым правильным, тому я выбираю его. Варыянт В. В. А прачытай, калі ласка. В. Радыя-вузел. Радыя-вузел. Ну, калі аналізаваць, то вось гэтыя тры словы, якія прапанаваны, тры варыянты, да, яны розняцца толькі той галоснай, якая ў сярэдзіне. У першым варыянце гэта Е, у другім гэта Ё і ў трэцім Я. І ты выбираешь радыя. Радыя-вузел. Я прымаю адказ. Дзякуй. Назар, я мушу сказаць, што ты абраў трэці варыянт і ты памыліўся. Правільна напісаць радыё-вузел. Слова радыё, якое ўваходзіць у склад прапанаванага назоўніка, заўсёды пішацца з «ё». І не працуе тут тое правіла, першы склад перад націскам, «ё» пераходзіць у «я». Запомні, калі ласка, пераходзім да наступнага пытання, і я нагадваю, што у цябе ёсць адна падказка сяброў. І нават калі б ты захацеў на першым этапе ўзяць дапамогу іх, то гэта можна зрабіць. Зразумеў, так? Выберыце з прапанаваных варыянтаў правільны. Палац спорту. Першае слово палац з вялікай літары. Другі варыянт палац спорту. Другое слово спорту з вялікай літары. Ці палац спорту і першае і другое слово пішацца з малой. Вось які варыянт правільны. Глядячы на трэці варыянт, я думаю, што ён не будзе правильным. Так. Чамусьці мне так кажется. Выбирая паміж першым і другім варыянтам, я склоняюсь ўсё ж больш у першы варыянт. Ты думаеш, што варыянт А – палац з вялікай, а спорту з малой? Да. Дзякуй. Я прымаю твой адказ. З вялікай літары пішацца першае слово у афіцыйных назвах устаноў і арганізацый. Дом настаўніка, лядовы палац. Першае слово пішацца з вялікай літары. Дакладна. Назар, віншую. Дзякую, Алена. Наступнае пытанне. У якім з прапанаваных слоў націск падае на першы склад? Ракушка, аберуч, кухар. Разгледзім першы варыянт ракушка. Ракушка або ракушка. Ракушка гэта вельмі странна звучыць. Вось ракушка або ракушка. Мне ўсё больш здаецца, што гэта будзе ракушка, чым ракушка. Аберуч. Аберуч, аберуч, аберуч. Тут мне таксама здаецца, што будзе націск не на першым складзе, а на трэцім. Аберуч. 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 Нет, цяпер мне здаецца, што будзе на першым складзе, таму што першы склад перад націскам часцей за ўсё пішацца літара «Я», і таму варыянт «Б» у мяне будзе галоўны падазраваемы. Так. І кухар або кухар. Так. Тут мне здаецца, што будзе кухар. Кухар на другі склад. Кухар, да, на другі склад. А кухар не гучыць? Кухар гучыць таксама, але мне ўсё больш здаецца, што кухар. Кухар. Таму я выбіраю варыянт «Б».
аберуч. Дзякуй. Назар, сапраўды, калі разглядаць першае слова з прапанаваных, у гэтым слове націск падае на другі склад. Ракушка. Усё правільна. Глядзім другое слово. Аберуч. Гэта, дарэчы, не назоўнік, гэта прыслоўе. І адказвае ён на пытанне «як». Вось узяцца. Як? Аберуч. Аберуч. Абедзвюма рукамі. Аберуч. На другі склад падае націск. А вось у слове «кухар» націск ставім на першы склад. Кухар. Націскны «у». Цяпер ты ведаеш, які адказ правільны. Наступнае пытанне, увага. Якое значэнне фразеалагізма «хоць гаць гаці» будзе правільным? Ну, што абазначае гэты фразеалагізм? Безвыходнае становішча? Вельмі шмат? Ці цудоўны настрой? Хоць гаць гаці. Мне здаецца, што хоць гаць гаці будзе вельмі шмат. Вельмі шмат. Вельмі шмат. Угу. І без дапамогі сяброў? Без дапамогі сяброў. Дзякуй. Я прыняла твой адказ. Фразеалагізм «хоць гаць гаці» мае значэнне вельмі шмат. У цябе ўсё атрымалася. Наступнае пытанне. Згадайце, як правільна пішацца прапанаваны фразеалагізм. Ні канца, ні края, ні канца коска, ні краю, ні канца, ні краю без косак. Я думаю, што я воспользуюсь дапамогай сяброў. Сябры, дапамажыце, калі ласка, адказаць на пытанне. Назар, глядзі, што атрымалася. Твая каманда, кожны з гульцоў, гаворыць, што трэба браць апошні варыянт, ні канца, ні краю. Ю на канцы слова краю і без коскі. Ну, выберем варыянт В. В. Сябрам давяраеш? Я давяраю сваім сябрам. Дзякуй, я прыняла адказ. Сапраўды, коска ў гэтым выразе не патрэбна, бо гэта фразеалагізм. Унутры фразеалагізмаў коскі не ставяцца. Ну, а канчатак «ю» ўжываецца таму, што слова «край» мае прасторавае паняцце. Небасхілу, гарызонту, усходу, краю. Ты правільна адказаў. Дзякуй вялікі. Можаш падзякаваць сваім сябрам, калі ласка. Вялікі дзякуй, дарагія сябры. Супер. Назар, і засталося ўсяго адно пытанне. Адно. Якое з прапанаваных слоў не абазначае расліну? Што з гэтага не расліна? Баранчыкі, люцэрна ці крупеня? Ну, баранчыкі гэта, мабыць, маленькія бараны. Люцэрна, мне здаецца, што гэта расліна будзе. Якая-небудзь. Угу. І слова крупеня. Крупеня? Да чаго падобна? Падобна да слова крупы. Крупа. Крупеня падобна да слова крупы. Так, як думаеш, можа быць гэта раслінай? Гэта можа быць раслінай. Таму я выбіраю варыянт А – баранчыкі. Я прыняла твой адказ. Люцэрна. Аднагадовая і шматгадовая травяністая кармавая расліна сямейства бабовых. Ты ўсё правільна тут сказаў. Крупеня. Гэта страва, падобная да кашы ці супа, якую вараць з круп. Ты сам сказаў, што вельмі падобна да слова крупы. Гэта страва, крупеня. А вось баранчыкі – гэта расліна. Па-руску прымула, а па-беларуску баранчыкі. Ну, вось, буду ведаць. Цяпер будзеш ведаць. Назар, у цябе 30 балаў.
З 30 балаў тваіх можна зрабіць 60. Хочаш? Давайте паспрабуем. Калі ты пойдзеш ва-банк, усе свае балы паставіш на кон, і калі ты адкажаш на яго, то ў цябе будзе 60 балаў. Давайте паспрабуем. Рызыкуем. Рызыкуем. Ці верыце вы, што першым беларускім фільмам стаў фільм «Лясная быль»? Нет. Не. Нет. Назар. 1920 год. Паводле аповесці Міхася Чарота «Свінапас» быў пастаўлены фільм, які называўся «Лясная быль». Трэба было верыць. Назар, Вось. нічога страшнага. Цяпер ты ведаеш, што першы беларускі фільм называецца «Лясная быль». Дмітрий Ігорович, добрый дзень. Я вітаю вас на гэтай пляцоўцы. Добрый день. Мне вельмі падабаецца ваш настрой, які кожнаму з тэлегледачоў. Ну, радасныя гульцы на пляцоўцы – гэта проста цуд. Я з вами згоден. 6 пытанняў у вас будзе па катэгорыі культура. Скажыце, калі ласка, вы ў школе, дарэчы, колькі гадоў? Уже 18 год педагогічны стаж. 18 год. А выкладаеце вы што? Выкладаў гісторыю, грамадазнаўства. Ага, зразумела, гісторыя, грамадазнаўства. А чаму ж тады абралі культуру? Ну, гэтыя напрамкі, яны смежныя, таму я... Вырашылі пайсці па больш складаным шляху. Так. Для сябе такой экзамен, мабыць, абраць. І гісторыя, і культура. Гісторыя, культура, Ну, так. добра. Добра. Тады першае пытанне. Поехали. Дмітрий Ігорович, якую назву носіць народны музычны інструмент, чые гукі вы зараз пачулі? Гэта колавая ліра, капшук ці жалейка? Штосьці мне падказвае, што гэта жалейка. Неяк жаласліва гучыць яна. А чаму жаласліва? Песня ж вясёлая. Эта песня веселая, а можно на этой жалейке и больше сумно играть. Это залежит уже от гульца. Ага. Жалейка. Добра, я прымаю гэты адказ. Капшук. Ён шамаціць. У колавай ліры гук больш складаны, а мы з вами чулі жалейку. Гэта правільны адказ, цудоўна. Наступнае пытанне. Беларускі абрад юраўскі карагод, што ладзіцца 6 мая ў вёсцы Пагост, уключаны ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА. А ў якой вобласці ён праходзіць? Брэсцкая, Мінская, Гомельская. Так, юраўскі карагод. Вёска Юравічы, вось на слуху, таму што там былі знойдзена, там знаходзілася адна з першых стаянак першабытных людзей на тэрыторыі Беларусі больш за 20 тысяч год таму назад. Вось нешта мне, канешне, падказвае, што гэта гэта каля Петрыкава, Брэсцкая вобласць. Гэта Калінкавіцкі раён, Юравіч. Юравіч, гэта Калінкавіч. Тады наш Гомельская вобласць. Калінкавіч не даязджае да туды. Але, Дмітрий Ігорович, чакайце, тут же юраўскі карагод, гэта ж не юравічскі карагод, а юраўскі. Юр'ев, 6 мая, Пагост. Вёска Пагост. Вёска Пагост. Вёсак такіх па Беларусі шмат, напэўна.
Гэта вельмі вядомая вёска-пагост. Юраўскі карагод уключаны ў спісы нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА, сусветна вядомы. Так, пытанне сапраўды цяжкае, таму я звярнуся за дапамогай к сваім сябрам. Сябры мае, дапамажыце мне правільна адказаць на гэтае пытанне. Дмітрый Ігорович, кожны з вашых сяброў гаворыць, што гэта Гомельская вобласць, вёска-пагост. Так, ну... Згаджаецеся? Я згаджаюся з імі, таму яшчэ маё першы адказ быў у Гомельскай вобласці. Я згаджуся, канешне ж, з маімі сябрамі. Куды ж мне з імі супярэчыць? Варыянт В – Гомельская вобласць. Да, варыянт В – Гомельская вобласць. Прымаю ваш адказ. Дзякуй. Гэта сапраўды не Брэсцкая вобласць. І не Мінская. Гомельская вобласць, дзякуй. Юраўскі карагод – традыцыйны веснавы абрад. Ладзіцца ў дзень святкавання Юр'я, 6 мая. 11 снежня 2019 года быў уключаны ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА як аб'ект, якому неабходна тэрміновая абарона. А, дарэчы, вёска-пагост знаходзіцца ў Жыткавіцкім раёне. Наступнае пытанне. У глыбокай старажытнасці продкі беларусаў былі язычнікамі. Якое з прапанаваных імёнаў называе бога урадлівасці, вясны і пачуццёвага кахання? Гэта Мокаш, гэта Ярыла ці Вялес? Так, трэба ўспомніць гісторыю старажытнага часа. Так, урадлівасці, вясны і пачуццёвага кахання. Ярыла, Вялес, Мокаш. Так. Больш, канешне, у мне склоняецца к адказу Б, Ярыла. Ось, урадлівасць, вясна, пачуццёвага кахання. По-моему, Ярыла все-таки бог солнца. Так. Я зменю свою думку и Мокаш. Я думаю, что Мокаш. Мокаш, гаворыць Дмітрый Ігорович, і я прымаю адказ. Мокаш – багіня, заступніца жанчын і, адпаведна, жаночых заняткаў. Гэта не яна, Дмітрый Ігорович. А вось Ярыла – бог урадлівасці, вясны і пачуццёвага кахання. Вы неправільна адказалі. І запомніце, вось у вашым выпадку першая думка, яна атрымалася правільнай. Вы ж гаварылі, Ярыла. Все ж таки некая памяць засталася. Але ж сам сябе пераканаў у неверным адказе. А Вялес, дарэчы, у славянскай, у прыватнасці беларускай міфалогіі бог палявання, жывёлагадоўлі і багацця. Наступнае пытанне. Беларускія грошы ў 90-е гады 20-го стагоддзя пяшчотна называлі зайчыкі, таму што на купюры наміналам у 1 рубель быў намаляваны зайчык. Конечно. А што было намалявана на купюры наміналам 50 копеек? Вавёрка. Чакайце варыянты спачатку. Нават без варыянтаў. Вавёрка, куніца ці бабёр? Адназначна, вавёрка. А куніца? Не. Намінал пачынаўся з вавёркі 50 копеек, рубель заяц, 3 рублі бабёр, 5 рублёў волк, 10 рублёў рысь, 25 рублёў лось, 50 рублёў мядзведь і 100 рублёў зубр. 50 копеек, гэта вавёрка, цудоўнае веданне. Это маё дзяцінства, усе грошы маёго дзяцінства я ведаю, таму адказаў верна. Зразумела. Давайте зараз звернем увагу на фотаздымак. Помнік якому мастаку быў усталяваны ў садзе яго былога дома ў Віцебску. А хто гэты мастак? Юдальпен, Казімір Малевіч ці Марк
Шагал? Ну, город Витебск, ён, конечно, з'яўляецца тым месцам, адкуль пачалося, дзе пачаў свой творчы путь Марк Шагал, таму я думаю, што менавіта яму быў усталяваны гэты помнік. Парыж, дом які, Парыж, Завпен, Казімір Малевіч, Марк Шагал. 3, 2, 1. Марк Шагал. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. Гэты помнік усталяваны ў садзе былога дома Марка Шагала ў Віцебску. Дзякуй за адказ. Гэта правільны адказ, цудоўна. І апошняе пытанне. Прайшлі вясна і лета, і восень, і зіма. Александрына, дзе ты? Шукаю я, няма. А хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Янка Купала, Пятрусь Броўка ці Максім Богданович? Дарэчы, вам знаёмыя гэтыя радкі? Александрына. Канешне, песняры, вельмі шмат песен. Гэтая група пела менавіта на радкі з твораў Янкі Купалы. Дзякуй. Я прыняла ваш адказ. Верш «Александрына» быў напісаны ў 1961 годзе. 61. Ніяк не Купала. І гэта ўжо не Янка Купала. Гэта Пятрусь Броўка. Неправільна адказалі. Дмітрий Ігорович, дарэчы, музыку напісаў сам Уладзімір Мулявін. Дмитрий Ігорович, у вас 40 балаў. Але вы можете колькасць балаў прымножыць. Вы пойдзеце ва-банк? Ну, я спадзяюся. Я пойду ва-банк, мне страчваць нечага. Ці верыце вы, што горад Віцебск трэці па колькасці насельніцтва горад нашай краіны? Я думаю, што нет. Не? А што вы думаеце? Які трэці горад па паміж колькасці? Брэстам і Магілёвам я скланяюся. Дакладна помню, што мы другія, Гомель другі, а хто трэці? Хто трэці, чацвёрты і так далей. Канешне ж, помню недакладна. Не ваш адказ? Нет, не веру. Ну, ось так. Бывае. Бывае. Першы Мінск, другі Гомель, трэці Віцебск. Ось так, і геаграфію трэба падцягнуць таксама. Дмитрий Ігорович, я дзякую вам, з вами было весела вельмі. Андрей Леонидович, я вас вітаю на вялікай пляцоўцы. Вітаю. Вам дасталася гісторыя. І Дмитрий Ігорович сказаў, што вы гісторык. Да, дакладна так. А колькі гадоў вы працуеце ў школе? 6-й год. 6-й. Не расчараваліся ў гэтай працы школьнай? Не. Гэта цудоўная праца, яна цікавая і амаль што заўсёды пазнаеш нешта новае. Зразумела, гэта пастаяннае развіццё, так? Так. Першае пытанне. Як называўся падатак, які мусіла заплаціць дзяўчына, што збіралася выйсці замуж за хлопца з чужой воласці? Гэта жорнавая, куніца ці пасаг? Ну, мне здаецца, што гэта ўсё ж такі варыянт В, пасаг. Дакладна не адкажу чаму, але мне так здаецца. Падаецца гэтае слова, Да. пасаг. І я прымаю ваш адказ. Дзякуй, Андрей Леонидович. Невеста, якая збіралася замуж за хлопца родам з іншай воласці, абавязана была заплаціць падатак, а ён называўся куніца. Андрей Леонидович, цяпер вы гэта ведаеце? Да. І наступнае пытанне.
Які народ па звестках старажытна-грэчаскага гісторыка Герадота пражываў на беларускіх землях у часы антычнасці? Неўры, гуны ці кельты? Вариант А – неўры. Вы нават разважаць не будзеце. Нет, тому что я дакладна ведаю, што гэта неўры. Згодна таму ж Герадоту, неўры некалькі разоў у год маглі абрачвацца воўкамі, таму потым іх лічылі ваўкалакамі. А яшчэ неўры адказаліся прымаць удзел у войнах паміж персідскім царом Дарыем і скіфамі. Таму у Герадота пра іх шмат чаго есть. Прымаю ваш адказ. Неўры. Ён правільны. Неўры, якія, на думку гісторыкаў, адносіліся да балцкай групы народаў. Наступнае пытанне. Ізноў у нас збор даніны. Хто з пералічаных асоб займаўся зборам даніны ў часы старажытнай Русі? Гэта цівун, ваявода ці тысяцкі? Вось зараз у меня есть разважанне паміж двумя варыянтамі, таму што ваявода заўсёды ўсё ж такі адказваў за баявыя дзеянні. Тысяцкі адказваў таксама за гарнізоны, але не толькі ў гарадах, а вось цівуны гэта больш адміністратыўная праца. Таму, на маю думку, ўсё ж такі гэта цівун, таму што гэта больш адміністрацыйная праца, нежели ваявода альбо тысяцкі. Гэта правільны адказ. Зборам даніны ад імя князя займаўся цівун. Дзякуй вялікі, Андрэй Леонідович. І чацвёртае пытанне ў нас. У якую краіну са Скандынавіі праз Беларусь вёў сярэдневяковы шлях з варагаў у грэкі? Гэта Маравія, гэта Візантыя ці Балгарыя? Гэта Візантыя. Таму што гэты гандлёвы шлях, які праз тэрыторыю Беларусі праходзіў, ён звязваў паміж сабой Балцкае, яно же Варажскае мора, з Чорным, яно же Грэчаскае море. І, соответственно, Мраморнае море, Эгейскае і гэтак далей. Б. Візантыя. Дзякуй. Краіна. У якую па гэтаму шляху вязлі свае тавары славяне, называлася Візантыя, а жылі там пераважна грэкі? Дзякуй, гэта правільны адказ. Паглядзім, як справіцеся з пятым пытаннем. З гербам якога беларускага горада сугучны герб італьянскіх дынастый Вісконці і Сфорца? Пружаны, Косава ці Ружаны? Вось зараз трэба паразважаць, таму што першы герб, які згадваецца, гэта герб горада Мілана, у якім таксама былі гэтыя дынастыі Вісконці і Сфорцы. А вось што датычыцца беларускіх зямель, то калі каралевай стала Бона Сфорца, вось былі аснованы некалькі мястэчак, а потым якія ўжо сталі гарадамі. Вось толькі пружаны, але ружаны. Вось у чым пытанне. Калі ласка, магу ли я спытацца да сваіх сяброў? Вы можете звярнуцца да вашых сяброў у любы момант. Паважаныя сябры, дапамажыце мне, калі ласка. Каманда гаворыць, што трэба браць адказ А. Пружаны. А што скажаце вы? Я згаджуся з імі, таму што гэта добрыя сябры і, па-першае, умныя людзі. Вы давяраеце ім? Да. Добра, я прымаю адказ А. Пружаны. Дзякуй. На малюнку герб пружан. Справа ў тым, што ў 16 стагоддзі ва ўладанне
Гэтае мястэчка атрымала вялікая княгіня літоўская Бона Сфорца, якая паходзіла з Італіі. Гэта правільны адказ. Віншую, Андрей Леонидович. Наступнае пытанне, Андрей. Каго беларусы у старажытнасці называлі словам «вуй»? Нячысціка, суседа ці сваяка? Впершыню чуеце такое слово? Не, не ўпершыню, але таксама ёсць некалькі варыянтаў. Першы гэта нячысцік. Мабыць, гэта з аналогія з віем. А вось другі варыянт гэта сваяк. Вось, мне чамусьці здаецца, што ўсё ж такі гэта варыянт В сваяк. Ну, добра, я прымаю адказ. Адказ сваяк. Да. Добра. Вуй. Так не называлі суседа. Гэта і не нячысцік. Вуй – гэта сваяк. Гэта адказ правільны. Вуй – гэта брат маці, дзядзька па мацярынскай лініі роднасці. Дзякуй, Андрей Леонидович. Вы не знайшлі адказу толькі на одно пытанне. У вас 50 балаў. Вы ўжо пераможца. Але я мушу прапанаваць вам гульню, напрыклад, ва-банк, як зрабілі вашы калегі. А я пагаджуся. А вы даеце згоду. Цудоўна. Увага! Ці верыце вы, што ў назоўніку каляя 6 гукаў? Літар 5. Так. Але калі мы будзем гукі лічыць, то там на один гук будзе больш. Больш? Да. Які адказ вы даеце? Веру. Веру. Так. Так. Гэта правільны адказ. Малайчына, Андрей Леонидович. Глядзіце. Каля-я. Два гукі. І у вас 100 балаў. Я віншую вас. Малайчына. Малайчына, ці спадабалася вам гульня? Як вам гулялася? Мне спадабалася, мне было цікава. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Андрею Леонидовичу. Андрей, валодайце. Вялікі дзякуй. Гэта было вельмі цікава. Я раю, каб кожны пагуляў у гэтую гульню. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацці іх не купіш.